Яшчэ раз усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць сур'ёзныя тэмы, нягледзячы на тое, што сёння пятніца і нібыта варта было б расслабіцца. Ну але час такі, што відаць, расслабляцца няма калі, будзем расслабляцца некалі пазней. Такім чынам працягваем размову на сур'ёзную, хоць нібыта і пра літаратуру тэму з маёй наступнай госцяй, доўгачаканая, даўно у нас не была в эфіры, настаўніца, пісьменніца Ганна Севярынец. Добрый дзень, спадарня Ганна. Добрый дзень, спадар Зміцер. Яшчэ раз хочу сказаць, што рады вас бачыць і ўдзячны за тое, што далучыліся да нашай размовы. А размаўляць мы з вами будзем найперш, пачнем прынамсі пра ноч расстраляных паэтаў. Тэма, якая блізкая вам. Увогуле, як мне падаецца, вось гэтая, нават не ведаю, як сказаць, тут там мерапрыемства, імпрэза, увогуле гэтая падзея ноч расстраляных паэтаў, яна стала ўжо такой неад'емнай часткай жыцця беларускага грамадства, як дзяды, як дзень волі на 25 сакавіка. І мы уже прывыклі да таго, што людзі збіраюцца ў курапатах на тым месцы, дзе былі расстраляныя, можна сказаць, лепшыя беларускія літаратары таго часу і чытаюць іх вершы. Сёлета вырашана фармат змяніць. Я, конечно, разумею, чаму, але вот ваше бачанне гэтай сітуацыі, чаму, ад каго была такая ініцыятыва і якім бачыцца новы фармат? Па-першае, ініцыятыва гэта была супольная, усіх людзей, якія маюць дачыненне да арганізацыі альбо якія ўдзельнічаюць у абмеркаванні. Сказаць па праўдзе, што ў мінулым годзе гэта быў для мяне такі самы пакутны момант. Калі я ўжо была ў курапатах, вымушана была весці гэтую імпрэзу, бо Зміцер Дашкевіч быў на сутках. І вось гэты цяжар магчымай віны, калі людзі ідуць на гэтую тэрыторыю, агароджаную з усіх бакоў, ідуць нібы ў пастку. І я асноўнае, з чым змагалася, гэта змагалася са сваім жаданнем неадкладна напісаць у Facebook, што ўсё адмяняецца, і проста каб не падстаўляць людзей пад рызыку. Таму абсалютна непакутнае і абсалютна нецяжкое рашэнне было ў гэтым годзе, прынамсі для мяне. Я не прымала гэтае рашэнне, але ўдзельнічала ў абмеркаванні, не збіраць людзей, таму што мы не маем права падстаўляць іх і не маем права забываць пра тое, што жыццё чалавека, здароўе чалавека і ягоная магчымасць быць сям'ёй і быць дома, быць на волі, гэта асноўнае, і наўрад ці можна прыдумаць што-небудзь больш важнае у гэтай сітуацыі. Але той фармат, у якім ноч паэтаў адбудзецца ў гэтым годзе, мне бачыцца надзвычай важным, надзвычай натхняльным, і ён сягае далей, звычайнай такой імпрэзы, якая ў нас была. У гэтым годзе надзвычай шырока гэтая дата будзе ўшаноўвацца ў дыяспарах. Я думаю, што мы пабачым у хуткім часе аб'явы, афішы гэтых мерапрыемстваў. Я ведаю, што іх будзе болей за 3 дзясяткі. Я ведаю, што гэта будуць зусім розныя фарматы. Гэта будуць і чытанні вершаў у фармаце вулічных музыкаў. Гэта будуць шэсці, гэта будуць чытанні, сяброўскія сустрэчы, гэта будзе ўшанаванне памяці на могілках. Усё, што можа зрабіць цяпер дыяспара вялікая і старая і новая.
яны будуць рабіць, і для мяне надзвычай важна, што гэтая тэма перасягнула геаграфічныя межы беларускія, і гэтая тэма цяпер, разумееце, цяпер яе не замкнеш у пастку, не замкнеш у нейкія межы, і гэта становіцца вось памяць, яна становіцца супольнай, і яна становіцца не толькі нашай унутранай. Акрамя таго, у межах падрыхтоўкі да гэтых імпрэзаў, безумоўна, я дапамагала з матэрыяламі, таму што вельмі шмат назапашана за гэтыя гады, і ёсць ужо такія рэсурсы, на якіх можна лёгка падрыхтавацца. Гэта не тое, што на першыя ночы паэтаў, там па крупіцах збіралі вершы, абіралі, што пачытаць. Цяпер гэта ўсё намаганнямі даследчыкаў, папулярызатараў, намаганнямі стваральнікаў адпаведных рэсурсаў. Усё можна акумуляваць, можна добра падрыхтавацца з любой прыступкі. І з'явілася ініцыятыва менавіта ўнутры дыяспараў чытаць вершы нашых расстраляных паэтаў не толькі па-беларуску, але на тых мовах, дзе будзе праходзіць імпрэза, таму што да гэтых імпрэзаў і будуць далучацца і жыхары тых краін, дзе яны будуць праходзіць, яны будуць слухаць гэтыя вершы на вуліцах, на прыступках тэатраў, на плошчах, пад помнікамі. І цалкам правільна і здорава і натхняльна, што гэтыя вершы пачнуць гучаць на іншых мовах і стануць набыткам, няхай такім хвілінным, спачатку хвілінным, але стануць набыткам іншых культур, стануць набыткам іншых краін. І таксама, як заўсёды, кожны год да гэтай ініцыятывы далучаюцца прадстаўнікі амбасадаў, і таксама ёсць такая ідэя, ёсць ініцыятыва, яшчэ не ведаю, як яна ўвасобіцца, але ёсць ідэя, каб яны чыталі зноў жа вершы не па-беларуску, хоць гэта кранальна заўсёды, і гэта заўсёды так цікава, калі кожны са сваім акцэнтам, а менавіта, каб яны чыталі вершы ў перакладзе, прысвойваючы сабе наш культурны набытак. То бок ён у гэтым годзе стане набыткам еўрапейскай культуры, так, ён стане набыткам большым, чым толькі наш. Што тычыцца нас, беларусаў, унутры Беларусі, то таксама няма такіх рэчаў, якія могуць перашкодзіць нам памятаць сваё, ушаноўваць памяць сваіх паэтаў. У нас у школах няма ніякіх забаронаў на тое, каб прысвяціць урокі, прысвяціць нейкія пазакласныя гадзіны, тым больш, што шэраг гэтых паэтаў усё ж такі ўключаны ў школьную праграму цяпер, тым больш, што тэма гэтая ў любым выпадку гучыць на уроках, і таму няма ніякіх прычынаў сёння ані замоўчваць іх імёны, ані забараняць сабе далучацца да гэтай тэмы. Таму я думаю, што сёлетняя страта вось такога фармату курапацкага традыцыйнага, яна не шкодзіць ані памяці, ані нашым намаганням па захаванні сваіх культурных набыткаў, біяграфічных набыткаў, гістарычных і сваёй драматычнай памяці. Дарэчы, я чуў такую ініцыятыву, ці прапанову, каб кожны жадаючы, можа быць, ён там не можа, калі ён знаходіцца за межамі, там выйсці на нейкую там вулічную акцыю, калі ён у Беларусі, тым больш, каб запісваў, чытаў вершы, запісваў гэта ўсё, на тэлефон, на відэо, і потым гэта выкладаў. Ці сапраўды ёсць такая ідэя, ці знайшла яна ўжо водгук, і дзе гэтыя відэо, калі яны будуць, ці будуць яны дзе-небудзь в адным месцы акумулявацца? Так, гэта ідэя, агучаная Змітром Дашкевічам, і, безумоўна, я думаю, што яна будзе ўвасоблена ў шэраг відэа, у шэраг нейкіх ініцыятываў. Безумоўна, яна, гэта годная ідэя, і гэта
такая, па-першае, дастаткова простая ў выкананні, а па-другое, яна мае глыбокі сэнс, калі да гэтай ініцыятывы далучаюцца менавіта людзі, так, не нейкія знакавыя асобы, можа быць, так, ну вось як было на першых вот гэтых першых мерапрыемствах ночы паэтаў, калі выступоўцы і чытачы вершаў гэта былі людзі ўсё ж такі публічныя, так, людзі публічныя, людзі як бы знакавыя. У мінулым годзе якраз у нас вершы чыталі ўжо і дактары, і журналісты, і спартоўцы, і студэнты, то бок мы якраз і перайшлі да вось гэтага далучэння ўсіх людзей да памяці, а не толькі там публічных персон, для якіх захаванне памяці гэта як бы іх святы абавязак, так. І гэты вось флешмоб такі ў соцсетках, ён, безумоўна, мае сэнс, мае такой і эфект, і магчымасць быць зробленым. Я пакуль не ведаю, як вырашаць, як будзе вырашана збіраць усе гэтыя відэа, але думаю, што не праблема далучаць іх з хэштэгам «Ноч паэтаў». Гэты хэштэг існуе даўно, і пад ім даўно збіраюцца у сацыяльных сетках матэрыялы датычна ночы паэтаў. Таму ўжо цяпер можна сказаць, што прынамсі гэты хэштэг дапаможа людзям сабраць гэтыя матэрыялы разам. Ну, а як яно будзе акумулявана далей, гэта ўжо, я думаю, што паглядзім. Наконт перакладаў нерастраляных вершаў на іншыя мовы. Я не ведаю, там, як это планавалася ад пачатку і як яно там вот было, дамаўляліся там наконт перакладаў, але я сустрэў у Фейсбуку ваш допіс пра тое, што ну вот ёсць такая ідэя перакладаў, а праз там буквально пару дзён ваше такое здзіўленне: о боже мой, колькі людзей адгукнулася, колькі перакладаў мне ўжо даслалі. То есть усё гэта на вот такім водгуку і, ну, я не скажу аматарскім, але вот на такім энтузіазме вот ўсё это робіцца. Па-першае, это не энтузіазм, я бы гэта так не называла, гэта салідарнасць. І салідарнасць не толькі чалавечая, але салідарнасць цэхавая. Бо гэта расстраляныя паэты, гэта расстраляныя літаратары. І, безумоўна, пераклады робяць таксама людзі, якія маюць дачыненне да філалогіі, да лінгвістыкі, да літаратуры. Таму тут гэта быў менавіта водгук цэхавай салідарнасці, і гэта вельмі важна. Чалавек зусім без досведу, зусім непрафесійны, так? Ён жа не можа перакласці, гэта відавочна, ён можа паспрабаваць, і ў мяне былі такія допісы, ну, прысылалі ў прыват: Ганна, мы хацім паспрабаваць. Я дасылала тэксты ўсім абсалютна, таму што для мяне важны сам факт, па-першае, водгуку, а па-другое, далучэнне да тэкстаў, што чалавек будзе іх глядзець. Ну, канешне, пераклад зусім там аматару гэтай справы зрабіць немагчыма. І сярод тых, хто адгукнуўся, былі, па-першае, перакладчыкі, якіх мы ўжо ўсе добра ведаем, якія працуюць з беларускімі тэкстамі, якія ўжо даўно гэтым займаюцца, і Томас Вайлер з Германіі, і Анхела Эспіноса з Гішпаніі, і Вячаслав Левіцкі з Украіны. Гэта ўсё перакладчыкі, якіх мы ведаем і ведаем іх талент і майстэрства. Але падчас вось гэтай Наталя Русецкая, абавязкова з польскай, так, але далучыліся людзі, якіх, прынамсі, я не ведала раней, як людзей, якія займаюцца перакладамі. Але ўзровень гэтых перакладаў, наколькі я магу ацэніць, наколькі могуць ацэніць людзі, якім я паказвала, бо я не валодаю ўсімі еўрапейскімі мовамі і не ў стане там нейкую зрабіць экспертную ацэнку, але я абавязкова паказвала гэтыя пераклады тым, хто ведае мовы, і гэта пераклады надзвычай таленавітыя, надзвычай шчырыя, і для мяне асабіста я адкрыла для сябе бліскучую перакладчыцу Ольгу Даўжанкову, перакладчыцу на
ангельскую мову, яе стылістыка, яе манера перакладаць настолькі блізкая мне і настолькі блізкая школе перакладу 20-х, бо у 20-е гады сярод нашых расстраляных паэтаў больш за дзясятак перакладчыкаў, прафесійных перакладчыкаў, і школа перакладаў 20-х гэта школа, якая мае свае выразныя такія рысы. Яны заўсёды захоўвалі рытм, захоўвалі радкі, захоўвалі строфіку, яны заўсёды захоўвалі гукапіс. Гэта была такая як бы справа важная перакладчыцкая, і вось на ангельскую мову частка перакладаў зроблена да такой ступені бліскуча вось у сэнсе вось гэтай адпаведнасці гэтай школы, што для мяне гэта сапраўднае адкрыццё не толькі з боку салідарнасці ці там чалавечых адносінаў, а з боку такого лінгвістычнага, філалагічнага вялікае задавальненне для мяне. Шыкоўныя пераклады на італьянскую зрабіла Евгенія Камарова-Кіслая. Я пра прафесійных перакладчыкаў не кажу, там таксама вельмі высокі ўзровень. Гэта, разумееце, што это такая таксама атрымалася магчымасць для людзей не толькі паспрабаваць свае сілы, але як бы сказаць, што ёсць, я магу. І у нашай сітуацыі, калі мы хацелі б прэзентаваць сваю культуру за межамі, але ўвесь час, калі падымаецца пытанне, мы там пачынаем прычытаць: ой, у нас няма перакладчыкаў, у нас няма там магчымасцяў, у нас няма таго, у нас няма сяго. Як гэта заўсёды бывае у беларусаў. Усё у нас ёсць. Трэба толькі рабіць. Трэба рабіць, трэба верыць людзям, трэба верыць у іх самае добрае, што ў іх ёсць, і ты заўсёды будзеш мець водгук. Ну что ж, я нагадаю, что у ноч з 29 на 30 кастрычніка, нягледзячы ні на што, ноч расстраляных паэтаў ўсё адно будзе. Будуць чытаць людзі вершы, беларусы, не беларусы, усе зацікаўленыя на беларускай мове, у перакладзе на мовы, носьбітам якіх вы з'яўляецеся. Але дзе знайсці? Вот чалавек, можа быць, не ведае. Я ему рассказаў, ці паглядзеў ён наш эфир и думае: о, і я хочу записать видео, дзе мне гэта вот узять? Дзе ўзяць вершы? Да, дзе ўзяць вершы? Там яшчэ ладно, на беларускай мове знайсці прасцей. Пры жаданні там пальцы маеш, розуму троху маеш, знойдзеш. Але калі ў пераклад? Па-першае, зараз я па магчымасці па сваёй, і па магчымасцях сваёй стужкі, каб не задушыць яе ў Фейсбуку аднымі перакладамі, так, каб гэта не было для людзей ужо цяжарам, выкладаю пад хэштэгам Translate Belarus пераклады, альбо там адзіночныя, альбо адзін беларускі верш і на некалькі моваў перакладаў. То бок у Фейсбуку канкрэтна гэта лёгка шукаецца па хэштэгу Translate Belarus. Альбо праз маю старонку. Пакуль так, усё гэта хутка робіцца. Што тычыцца далейшага лёсу, то ёсць планы стварэння такой адпаведнага рэсурсу. Вось як быў не так даўно прэзентаваны аднастаронкавы сайт з перакладам вершаў «Хто там ідзе», Янкі Купалы, Беларускі фонд культуры рабіў, то ёсць планы зрабіць такі ж самы простенькі рэсурс з перакладамі, і мы будзем рушыць у гэтым накірунку. Па-трэцяе, заўсёды можна звярнуцца, прынамсі пакуль што, канкрэтна да мяне, і я маю ад перакладчыкаў дазвол карыстацца гэтымі перакладамі для таго, каб распаўсюджваць іх сярод людзей. А ў будучыні, я думаю, што трэба мне думаць над нейкай кніжкай, якую, канешне, трэба будзе пашырыць, трэба будзе абдумаць, якая это будзе канцэпцыя, як гэта будзе прыгожа зроблена, адэкватна. Але большасць перакладаў, амаль усе пераклады, якія дасланыя, яны вартыя публікацыі, і яны вартыя кнігі.
Ну і над гэтым будзем працаваць. Што тычыцца беларускіх тэкстаў, то ўсё яшчэ застаецца праблема такой невялікай прадстаўленасці тэкстаў у інтэрнэце, і каб іх лёгка знайсці, это трэба ведаць месцы, як заўсёды, але ёсць вялікі, добры, ёмісты рэсурс, які стварыла каманда парталу Тузін ФМ па ідэі і пад куратарствам непасрэдным Сергея Будкіна. Гэта рэсурс не расстраляныя, там усе нашыя паэты, забітыя ў курапатах, іх партрэты, і пад партрэтамі іконкі, гіперспасылкі на іх вершы, гіперспасылка на іх біяграфіі і на матэрыялы, якія змешчаны на фейсбучных старонках, таму што ў кожнага з гэтых паэтаў ёсць старонка ў Фейсбуку, і на гэтай старонцы вялікая колькасць архіўных матэрыялаў, рэдкіх здымкаў, тэкстаў, адпаведных пастоў. То бок гэта ўсё ляжыць у адкрытым доступе, трэба толькі не ленавацца шукаць альбо пытацца ў тых людзей, хто ведае. Таму праз партал Тузін ФМ можна выйсці на гэты рэсурс нерасстраляныя, проста ў радку пошука можна забіць нерасстраляныя і знайсці гэты рэсурс. Праз фейсбучныя старонкі нашых паэтаў можна на яго трапляць, то бок месцаў, сцежак на сёння даволі шмат. Ну і заўсёды трэба заходзіць нешта, глядзець на беларускую палічку. Там, канешне, падборка вершаў значна меншая, чым на рэсурсе нерасстраляныя, але у любым выпадку пачынаць пошук можна і з беларускай палічкі, яна хорошая бібліятэка наша. Ну што ж, як бачыце, сцяжынак у гэтым лесе паэзіі і ўвогуле інтэрнэта дастаткова, і беларусы як нацыя партызанская па гэтых сцяжынках павінны ўсё ж таки дайсці да мэты, калі перад сабой яе ўсё ж таки паставіць. Спадарня Ганна, можа быць крыху у бок ад гэтай тэмы, але ўсё ж таки ноч расстраляных паэтаў была распачатая, задуманая не толькі дзеля таго, каб нагадаць пра тыя рэпрэсіі, не толькі дзеля таго, каб пашырыць і нагадаць пра творчасць расстраляных літаратараў, але і каб самім сучасным людзям, беларусам, паказаць, што вось яна такая гісторыя, яе нельга забывацца, каб яна не паўтарылася. Але тое, што мы назіраем сёння, у вас не выклікае такога дзежавю, што ўсё ж таки не пайшла впрок, як кажуць беларусам, навука гісторыі, і мы бачым нейкае паўтарэнне. Да, ўжо больш такое цывілізаванае, ўсё ж таки 21 стагоддзе, там не 20, але у іншым выглядзе рэпрэсуюць нацыянальную культуру і ввогуле нацыю, але тым не менш. Ну, пра гэта ўжо шмат гаворана, гэта ўжо такі абсалютная аксіома. Я хацела крышачку, можа, з іншага боку развернуць гэту тэму, да, таму што ўсё ясна, гісторыі мы не вывучылі, менавіта таму туды і трапілі, менавіта таму і важна цяпер таксама давучваць. Ну, гэта як агульныя думкі, яны ўжо за гэтыя 2 гады сталі агульным веданнем. Мы яшчэ, ведаеце, не ўлічваем яшчэ адну рэч, якой нас вучаць курапаты. Я зноў жа хацела згадаць такі адзін выпадак з мінулага году, калі я там ужо стаяла у лесе, ішла падрыхтоўка, ставілі экраны, ставілі святло, я ў гэтым, яны там былі як бы усе спакойна. И вот я стала в эту елочку тихенько, и тихенько стою, лес, извините, это тишиня куропатская, тихо-тихо по хвоі ходят хлопцы, дзяўчаты, якія рыхтуюць сцену. И тут у меня зазвонил телефон, я чекала купалоцаў, я их мусила ісці сустракаць униз с парковки. И я вот так сярод этой тишине, и он так зазвонил, этот телефон, и я подпрыгнула и кинулася до тропинки. И вот тую самую секунду за моей спины, за этой самой елки, по ободва мои боки выскочили 2 хлопцы вот этой в джинсах. Выскочили и стали, и озираются.
Таму што яны проста зрэагавалі як бы на мой вось гэты рэзкі рух. І яны сталі, і яны да мяне не падыходзяць, таму што загады не было. І бачна, што яны самі не чакалі вось такой рэакцыі ад сябе, і што я іх пабачыла, і я нават не спела спужацца, мне стало так смешна, што вот я тут стаю в елачках, значыцца такая вся у роздуме, ў гэты час літаральна ў мяне за плячыма, нехто там пільнуе. Ну і я пайшла сабе ўніз сустракаць дзяўчат, і пакуль ішла, там даволі доўга ісці, я сама сабе думала, хлопчыкі, тут жа палова лесу ляжыць вашых. І мы, калі чытаем імёны расстраляных, вось мы ж чытаем іх не пазначаючы, хто гэта, паэт, альбо не паэт, альбо навуковец, альбо службовец, але ў гэтым спісе расстраляных 29 кастрычніка 37 года вялікая колькасць гэта супрацоўнікі органаў. І мы таксама і над імі чытаем, і мы таксама па іх памятаем. І мы гэта не разбірае, курапаты не разбіраюць, каго ты будзеш памятаць і чый лёс ты будзеш лічыць трагедыяй. У курапатах няма падзелу на сваіх і чужых. Гэта агульная трагедыя народа, не падзеленая на пасады альбо там арганізацыі, альбо цэхі прафесійныя. Гэта агульная трагедыя, і трэба разумець, што цяперашнія часы, яны цяжкія для кожнага. Для кожнага па-рознаму, безумоўна, але для кожнага. І тут не будзе як бы пераможцаў пераможаных. Мы ўсе выйдзем з гэтага часу з траўмай, з вялікай калектыўнай траўмай. І дапамога патрэбна будзе нам усім, і тым, і гэтым. І вось на гэта трэба нацэльвацца, і пра гэта трэба думаць. І, напэўна, не кожнаму з нас, напэўна, пра гэта мусяць думаць псіхолагі, пра гэта мусяць думаць літаратары, пра гэта мусяць думаць філосафы, сацыёлагі, людзі, якія, як і дактары, лекуюць усіх, лекуюць кожнага. І вось мне падаецца, што цяпер, калі мы ўжо зразумелі і адрэфлексавалі гістарычнае падабенства нашых часоў, мы мусім думаць далей. Мы мусім думаць далей, як мы будзем выходзіць з гэтых часоў і выходзіць супольна, не адрынаючы нікога, не знішчаючы нікога, не забараняючы нікому жыць далей на гэтай зямлі, але разумеючы, што кожны будзе адказваць, безумоўна, перад гісторыяй, перад вечнасцю, перад дзецьмі, перад сям'ёй сваёй, за тое, як ён пражыў гэты час. Ведаеце, от у дадзеным выпадку, ну, неяк, вот я не ведаю, можа быць крыўдна, але вот непрыемна тое, што думаць-то вось пра ўсё гэта давядзецца нам, вот усім тым, каго зараз рэпрэсуюць, каго зараз выціскаюць з краіны, каго плануюць як нібыта уцекачоў пазбаўляць беларускага грамадзянства, каго запісваюць у экстрэмісцкія тэлеграм-фармаванні. Вось яны павінны думаць пра ўсё гэта будуць і думаюць зараз пра ўсё, што вы сказалі. А гэтыя яны ж не думаюць, яны выціскаюць, яны распрацоўваюць іншыя новыя планы, як там каго, у якія экстрэмісцы запісаць. Яны па-ранейшаму стаяць за елачкамі і думаюць пра той партрэт Дзяржынскага, які вісіць у іх кабінеце. Ім не важна, што там вот іхнія там, я не ведаю, як тут нашчадкі па службе ляжаць тут таксама ў гэтай зямлі. А чаму гэта крыўдна? Чаму нам крыўдна ўсведамляць, што гэта мы будзем думаць? Гэта вельмі пачэсная чалавечая задача думаць. І гэта вельмі сур'ёзная перавага думаць з боку добра. Чаму гэта крыўдна? Абсалютна не крыўдна, гэта першае. А па-другое, ну давайте абярэм для сябе іншы шлях.
Давайте будем копить жадання помсты, давайте будем уяўляць сабе, як мы пацягнем за валасы сакратарак з там не ведаю адкуль з якіх-небудзь устаноў, да? Так не крыўдна нам думаць. Наадварот, несці добро не крыўдна, крыўдна несці зло. Я не ведаю, я пойму, якія нам адпушчаны, вельмі крыўдна губляць на зло, марнаваць на злыя нейкія пачуцці. Мы мала жывем. Таму не ведаю, мне не крыўдна. Мне за іх крыўдна, а за сябе не. Ну, можа быть, да, сапраўды я неправільна выбраў слова, але ваша праўда. Іншая справа, што ўсё ж таки пры ўсёй важнасці і правільнасці ўсяго, што вы зараз кажаце пра несці добро, ўсё ж таки чым далей, тым больш людзей будзе казаць, што ведаеце, не забудзем, не прабачым, яно ж не просто так з'явілася, і чым далей, тым больш ўсё ж таки жаданне, што яно будзе. А я не кажу, што мы мусім забыць і мусім прабачыць. Не. Але гэта не пра помсту. Гэта пра закон, гэта пра мараль, і гэта пра сапраўднае выйсце з такіх сітуацый. Выйсце з такіх сітуацый ляжыць толькі праз думанне, праз такое, ведаеце, пакаранне, якое мяжуе з дапамогай. Бо часта, калі мы прадумваем, як мы пакараем чалавека за яго правіну, гэтае пакаранне, яно мусіць быць успрынятае як дапамога гэтаму чалавеку, таму што жыць у зле і паміраць у зле гэта вельмі цяжка. Так, я зараз не ў рэлігійным нават сэнсе кажу, я просто кажу ў сэнсе чалавечым. Мне цяжка тут што-небудзь з вами спрачацца, так, таму што ў мяне абсолютна непахісная ў гэтым сэнсе ў галаве структура. І я па-іншаму не магу думаць проста. І нянавісці нейкай такой, нянавісці, якая б мяне з'ядала, у мяне няма. У мяне ёсць, безумоўна, такое жудаснае здзіўленне глыбіні зла, якое можа быць, і у мяне ёсць страшнае шкадаванне, і у мяне ёсць такі настрой захоўваць сябе, каб мець магчымасць дапамагаць тым, каму патрэбная дапамога. Тое, што не забудзем і не даруем, то гэта просто не аспрэчваецца. Але адначасова ў мяне ёсць разуменне, што зло нараджае толькі зло. І я не хацела б стаяць на пачатку новага зла пад любымі сцягамі, пад любымі лозунгамі. І мне не хацелася б, каб наогул краіна у любым выпадку пачынала сваё новае жыццё са злога. І яшчэ адзін момант, я неяк прачытаў, вам не падаецца, што на сапраўды гэта зараз ёсць, што зараз адбываецца генацыд беларускага народа па нацыянальнай прыкмеце. Усё, што звязана з нацыянальным, з беларускім у беларускага рэжыма, выклікае такую нейкую звяровую ярасць і непрыняццё. Я не думаю, што тут першым стаіць канкрэтна нацыянальнае. Я думаю, просто як і заўсёды было, не як заўсёды, прыкладам, што тычыцца 30-х гадоў, то рэпрэсіі сапраўды былі абумоўленыя менавіта свядомай, мэтанакіраванай, хладнакроўнай палітыкай знішчэння нацыянальнага і пабудовы такой касмапалітычнай нацыі савецкіх людзей. Гэта не таямніца, гэта нават унесена ў партыйныя праграмы, а на нейкім, не памятаю, 27-м, здаецца, з'ездзе КПСС, дык яно было абвешчана з высокіх трыбунаў. Чаму Пётр Міронович Машэраў у нас ёсць чалавекам, які акрамя ўсяго добрага, што зрабіў,
Для беларусаў ён адначасова з'яўляецца адным з самых магутных русіфікатараў. Это ён як бы выконваў приказ, таму што з высокіх трыбунаў ўжо быў абвешчан канчатковы курс на вось гэту уніфікацыю і з'яўлення новага чалавека, вольнага як бы ад нацыянальных нейкіх адрозненняў. То бок у 30-е гады так, гэта быў сапраўды нацыянальны геноцид, і гэта пацвярджаецца дакументамі, у тым ліку і праграмнымі дакументамі камуністычнай партыі. Цяпер я не магу такое сказаць. Я проста бачу, што мова беларуская, культура беларуская, яна як бы становіцца сімвалам пратэсту. Я б хутчэй параўнала гэтыя часы з часамі нашанівскімі, калі нашу ніву трусілі і там забаранялі распаўсюджваць і забаранялі падпіску і там і гэтак далей, не таму што яна была канкрэтна беларуская, а таму што нацыянальныя рухі яны былі звязаныя з супрацівам. То бок тут крышачку іншы як бы акцэнт. І я б не стала на сёння лямантаваць, што нас знішчаюць па нацыянальных прыкметах. У нас без нацыянальных прыкметаў вялікая колькасць праблемаў, і той жа ковід не разбірае, хто якой нацыянальнасці, і маскі носяць альбо не носяць людзі, не разбіраючы нацыянальнасцяў, і ў рэанімацыях людзі паміраюць, неважна ад нацыянальнасцяў, і дактары нашыя пластом кладуцца, неважна ад нацыянальнасцяў. То бок я не бачу тут канкрэтна такого складніку менавіта нацыянальна. Да, дзякуй вялікі, гаспадарыня Ганна, за вашу пазіцыю. Я хочу вам свае і ад усёй рэдакцыі Еўрарады спачуванні з нагоды смерці вашага выбітнага бацькі, выдатнага паэта Канстанціна Севярынца. Наše спачуванні. Ну, а усім нагадываю, што 29-30 ў гэтую ноч, як заўсёды, ўсё ж такі хай у новым фармаце, але правядзем ноч расстраляных паэтаў. Чытайце вершы, записывайце на відэо і выкладайце гэта ў сацыяльныя сеткі. Дзякуй вялікі. Ганна Севярынец і Зміцер Лукашук.